Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Супокой с вами. И с Духом Твоим. Сказала Мария: узрадовался Дух мой у Богу моим Збавцы, бо узглянул Бог на покору своей слуги. Такими словами антифоны на уваход пачынаем гэтую ранішнюю святую імшу ужо у другім дні нашых адвентовых рэкалекцый, калі мы асаблівым чынам задумваемся і шукаем у глыбіні свайго сэрца адказаў на многія пытанні, свае жыццёвыя пытанні, але і на галоўнае пытанне: каго мы чакаем, чаго мы чакаем? Бо адвент – гэта чаканне. Чаго мы чакаем? Учора мы з вамі разважалі аб тым, што можна па-рознаму чакаць і многіх рэчаў. І мы прывыклі да таго, што чакаем у чэргах, у паліклініках, у банках, стаім у пробках у гарадах, вечна чакаем, пакуль дзеці вырастуць, пакуль паразумнеюць, чакаем лепшай долі, чакаем якога-то шчасця зямнога, розных рэчаў усё чакаем, калі палепшыцца. Але тут у касцёле нашае чаканне асаблівае. Мы чакаем таго, што Бог сапраўды будзе ў нашым жыцці. Шукаем яго тут, у сваім жыцці.
І вось гэтыя свечкі, якія мы маем в наших руках, гэта ёсць сімвал. Вот як мы по такому полуцёмнаму касцёлу, уже крыху виднеецца праз окны, але часамі у такім вот цёмным касцёле ходзім з гэтымі свечкамі, гэта ёсць сімвал нашага шукання Бога. Што мы шукаем яго як бы вобмацка, дзе ён в нашым жыцці. А гэтае святло, гэты агеньчык, ліхтарыкі вашыя вот гэтыя, гэта нішто іншае, як наша вера. Яна вот такая, слабенькая вера нашая, не моцная. Яна далёка не свеціць. Проста вера людская. Яна дазваляе некалькі крокаў зрабіць толькі, а далей ужо нічога не відаць, што там далей. Але праз некалькі хвілін вы ведаеце, што калі ў касцёле загучыць гімн «Хвала на вышынях Богу», это тая песня, якую анёлы спявалі, калі Сын Божы нарадзіўся, то запаліцца ўсё святло ў касцёле. Это вот так наступае тады, калі проліваецца Божае Слово, калі ўжо не толькі нашая вера, але калі Бог сваім словам пераможным асвятляе жыццё чалавека. І тады ўжо ўсё відаць. Дзе добро, дзе зло, дзе праўда, дзе фалш, куды ісці, у які бок рухацца. Таму вось на гэтай святой імшы мы асаблівым чынам просім Бога, каб паказваў нам шлях, каб вёў нас, накіроўваў, паказваў, у які бок нам ісці, каб выйсці да вечнасці, каб выйсці да жыцця вечнага, да нашай нябеснай айчыны. І падчас гэтай святой імшы я малюся за святой памяці памерлых. За памерлых Пятра у 30-тым дні пасля яго смерці і пахавання, за памерлых Владзіміра, Ядвігу, Альбіну, Владзіміра, Ромуальда, Раісу, Сергея, Івана, Надзею і Ігара, просячы ў Пана Бога аб вечным супакоі для гэтых душ. Каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам складаць гэтую найсвяцейшую ахвяру, пакаямся перад Богам у нашых людскіх слабасцях. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі.
Сыне Отца, які бяреш на сябе грахі везде. Змілуйся над нами, які бяреш на сябе грахі везде. Прийми моленье нашее, які сядзіш праворуч Отца. Змилуйся над нами, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже наш Ойча, Ты учинил у лоне Найсвятейшей Панны Марии святыняю, у якой почало жить Твое спрадвечное Слово. Дай просим, каб отуленные яе обороной мы с радостью отдавали ей пошану. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живей валадарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги мудрості Сираха. У тыя дні з'явіўся Ілля, пророк, як агонь, і слово ягонае палала, як паходня. Ён наклікаў на іх голад і стараннасцю сваёю зменшыў іх колькасць. Словам Пана ён замкнуў неба, і тройчы спасылаў з яго агонь. Як праславіўся ты, Ілля, сваімі цудамі? І хто можа пахваліцца, што ён роўны табе? Ты, які быў забраны ў агністай віхуры, у калясніцы вогненных коней. Пра цябе напісана, што ты захаваны для адпаведных часоў, каб суняць гнеў, перш чым ён стане шаленствам, каб звярнуць сэрца бацькі да сына і аднавіць пакаленне Якуба. Шчаслівыя тыя, хто бачыў цябе і хто ў любові заснуў, бо і мы, напэўна, жыць будзем. Гэта слова Божа. Дзякуем вам. Боже, однови нас и дай нам избавление. Боже, однови нас и дай нам избавление. Пастырь Израиля, послухай, які сядзіш на херубінах, з'явіся, абудзі сваю магутнасць і прыйдзі нам на паратунак. Боже, однови нас і дай нам избавление.
Вярніся, Божа Маруця, паглядзі з нябёсаў і пабач, і наведай гэты вінаграднік. Захавай тое, што пасадзіла твая правіца, парастак, які ты ўмацаваў для сям'і. Божа, обнови нас и дай нам спасение. Няхай будзе рука твоя над мужам правіцы твоёй, над сынам чалавечым, якога ты ўмацаваў для сябе. І не адступімся мы ад цябе. Ажыві нас, і мы будзем заклікаць імя твоё. Божа, обнови нас и дай нам спасение. Аллилуйя, Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі яму, і кожнае цела ўбачыць Божае збаўленне. Аллилуйя, Пан з вами. И с Духом Твоим. Словы святого Евангелия паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. Калі сыходзілі з гары, спыталі Езуса вучні ягоныя, кажучы: чаму кніжнікі кажуць, што спачатку павінен прыйсці Ілля? Езус адказаў ім: Ілля сапраўды прыйдзе і выправіць усё. Але кажу вам, што Ілля ўжо прыйшоў, і не пазналі яго, а зрабілі з ім, што хацелі. Так і сын чалавечы будзе пакутаваць ад іх. Тады зразумелі вучні, што ён казаў ім пра Яна Хрысціцеля. Гэта слова Пана. Прысядьце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, Божы народзе, я ўжо на пачатку святой імшы вам нагадаў, як у серыялах, што было ў мінулай серыі, што аб чым мы ўчора з вамі разважалі. Там была больш такая ў нас вступная, для завязкі такая навука, разважанне, што менавіта адвент ёсць чаканне. І па сутнасці адвент – это ўсё нашае жыццё. Ёсць гэты каротенькі адвент, гэтыя 4 тыдні перад Божым нараджэннем. Але па сутнасці ўсё наша жыццё на гэтым свеце – это пастаянны адвент. Бо мы чакаем, калі мы зможам поўнасцю, ужо з упэўненасцю сказаць, што вось ён, Бог, тут. Бо цяпер мы гэта бачым праз розныя знакі, што Бог тут.
І от, я думаю, у вас бывалі такія сітуацыі у жыцці, калі вы, это вот так бывае, что там что-то здарылася, там каким-то цудом что-то там адбылося, кто-то выжыў, ці якая-то хвароба адышла, ці якая-то бяда пронесла, бокам абышла, правда? І мы тады кажам: бачыш, чи так палец трэба падымаць, бачыш, ёсць Бог на свеце. Правда, такие вот моменты, что, мол, чуў вот это, ёсць Бог на свете, ці якое-то зло покаранае, ну, что вот такие моменты, и мы кажем: ёсць Бог на свете. А мы чакаем, у нас постоянный адвент, калі нам не патрэбныя будуць такія сітуацыі, калі гэта будзе вачавідна, это будзе абсалютная упэўненасць, калі ён у бляску хвалы сваёй прыйдзе, і тады ўсім будзе ясна, што ёсць Бог на свеце, і што ён трыумфуе, што зло пераможана, і што ўжо настане вот это вечнае шчасце. А пакуль што мы ў дарозе, мы ў чаканні, мы ўсё па знаках распазнаем, па сімвалах, па сітуацыях якіх-то. І учора мы прыйшлі да такой высновы, што нам трэба вучыцца гэтаму, што это не так-то лёгка глядзець на жыццё духоўнымі вачамі. Бо вочы нашыя прывучаныя да зямнога. Мы па-зямному думаем, мы зямнымі меркамі цэнім. Мы вот это ўсё прапускаем праз зямное. І толькі рэдка, толькі праз якую-то працу, праз змаганне мы пачынаем думаць духоўна і глядзець духоўна. І нам патрэбныя настаўнікі. І вось учора мы тут такое пастанаўленне рабілі, што ў гэтыя дні, сёння і заўтра будзем шукаць настаўнікаў для сябе, будзем шукаць прыкладаў, людзей, якія для нас ёсць духоўныя настаўнікі. І вот у адвенце асабліва касцёл нам як бы паддае, што паглядзі, прыглядзіся, вось хто можа цябе навучыць, чакаць, выглядаць, спадзявацца, надзеяцца. Сёння я хочу звярнуць вашу увагу на прарокаў, што яны настаўнікі надзеі, прарокі, настаўнікі адвента, чакання. Хто як не яны? Я думаю, што мала якія словы настолькі абалганыя, настолькі апошленыя, як слова пророк. Вот у цяперашнім свеце цяпер каго толькі не называюць пророкамі. Пророкі. І Баба Ванга пророк, і Нострадамус пророк, і ўсе шарлатаны пророкі, экстрасенсы, все пророки. Это слово, якое апошнілася просто да нельга ўжо, страціла полностью свой сэнс. І пророкам уже стало, калі хто-то про будучыню гаворыць. Неведама, з якой крыніцы ён чэрпае, неведама, хто яму шэпча ў вуха про эту будучыню. Неведама, ці праўду ён гаворыць пра тую будучыню, і ці гэтую праўду ён не перакручвае так, каб яно упісвалася ў чужыя там ноты, ад якіх сераю смярдзіць ад гэтых нотаў. Разумееце, пра што я кажу? Ад каго там сераю смярдзіць і смалою пякельнаю? А ён пророк, гэты чалавек. І яго па тэлебачанні, у кніжках, у газетах, кругом інтэрнетах. Да пророк, гляньце, як пророчыў, пра будучыню, і ўсё споўнілася, все, што ён казаў.
Это полностью пералганае слово. А калі мы чуем у Святым Писанні слово «пророк», это не той, кого носили на руках, не той, про кого здымали всякие фильмы. Это человек, які часцей за ўсё жыццё сваё аддаў у страшной мученицкой смерти. Это человек, которого часцей за ўсё их позабивали, пророков. Яны не мелі поклонников, яны не мелі за собою, як это, фан-клубаў, не мелі. Але слово «пророк» тады у тым народе габрэйскім, это на их мове старожитной, пророк это был дабар Яхве, вусны Бога. Вот кто был пророк. Ён мог говорить и про будучыню, але часцей за ўсё ён говорил про сённяшні дзень. А бывало тлумачыў, што было учора, у чым быў сэнс того, што было учора. А бывало говорил, что сёння так ці не так, дрэнна ці добра. А бывало про будучыню говорил и про кары боскія, и про тое, як трэба змяніць шляхі, про рознае. Пророк не выбирал, что ему говорить. Вусны Бога, вось кто он был. Каб донести думку Божию, каб донести Божае Слово до людей, вось для чего он. Пророк инструмент, пророк прылада в руках Божьих. Яны часто были несчастливые от этого. Яны просились, что я б не хотел, вы успомните пророка Иону, як ён па моры уцякаў, каб не ісці ў Нініву, каб не абвяшчаць Нініве яе хуткую гібель, як ён уцякаў па моры, і бура этая, і вот яго там маракі выкідвалі, таму што разабраліся, што это з-за яго, па яго прычыне этая бура, як яго ты там кит, эта рыба огромная поглынула и все ровно выкинула на берег. Не, иди, ты повинен идти, это твоя доля пророцкая. Вот пророк. И тому мы от пророков вучимся глядеть на жыццё Божьими вачами. Часами нам трэба вот так Божьими вачами поглядеть. Не так, як мы навучилися оценивать, что дорогое, что танное, что значит много, что такое мало. Это вот все наши способы оценки, земные, наше мышление. А пророки, яны привносят у гэты наш свет парадоксальное мышление, Божие. А у Бога, оказывается, 2 × 2 не обовязково 4. Вот такое у его мышление. По-своему. И они кажут про это пророки, что не так глядит Бог, як глядит человек. У людей 1000 год, у Бога 1 день. Мы говорим, это слабое, никчемное, а у Божьих вачах яно мае моц неверагодную. Из самого неўзрачнага, самого там по-людски бессэнсоўнага Бог выведзе народ цэлы и перамогу выкуе з таких слабых рэчаў, з якіх по-людски не могло выйсці ничего доброго. Пророки постоянно вучат нас, каб глядзець і заўважаць у гэтым свеце, у нашым жыцці, тым, што з намі адбываецца, у розных перыпетыях нашага лёсу, каб бачыць Божую руку, адкрываць яе, адкрываць Божую волю, што это Ён вядзе, што, оказывается, у Бога ёсць план, што Ён так і задумаў, і што проста мы не разумеем, як это ўсё пойдзе далей, але выйдзе туды, куды трэба. Вось у сённяшнім чытанні мы чулі пра пророка Іллю,
А ў святым Евангелии про Яна Хрысціцеля. Это выключныя пророки, адны з самых вядомых пророкаў Божых, адзін з першых і апошні пророк. У Ян Хрысціцель апошні пророк. Яны ж все гаварылі пра Збавіцеля, а Ян Хрысціцель той, хто прама рукой на яго паказаў. Шчаслівы пророк, які сваімі ачамі ўбачыў тое, пра што ён гаварыў. І вось кожны з іх, і адзін, і другі, яны ілюструюць сваім жыццём, пацвярджаюць тое, пра што мы учора гаварылі, пра ролю адзінкі, аднаго чалавека. Пророк Ілля, у яго жыцці была такая сітуацыя, калі увесь Ізраэль, увесь гэты выбраны народ аказаўся неверным Богу. Усе адвярнуліся, усе паддаліся паганству, ідалапаклонству, усе. Увесь народ. І ён стаяў перад Богам у малітве і казаў: «Паглядзі, Божа, я адзін твой пророк на ўсёй зямлі, і ніхто больш не памятае імені твайго, і ніхто больш не пакланяецца табе. І як бы ўжо скажы толькі яшчэ адно слова, вот Ілля, ён не сказаў гэтага слова, але всё, канец, значыць, твайго культа на зямлі, канец веры, канец усяго». Памятаеце, это тое, пра што я вам учора гаварыў, як мой тата калісьці маёй бабушцы казаў: «Усё, матуля, вера скончылася. Ксяндзы старыя, касцёлы закрытыя, і нічога ўжо не будзе». Это быў 87 год. А мы сведкі, што не, на гэтым не скончылася. І тады, калі вот пророк Ілля так стаяў, то яму Бог сказаў, што гэта мой народ, і гэта мая зямля, і будзе так, як я скажу. І там пачалося адраджэнне веры, пачалося перамены, народ вярнуўся зноў да вернасці Богу, да пакланення і да чарговага свайго падзення. Іх яшчэ не адно было, гэтае падзенне, яны многія былі. І вось я вам раскажу такую легенду, што значыць адзін чалавек. І ці шмат ён можа зрабіць, і што это значыць, вот, роля аднаго чалавека. Ну, вы шчаслівыя, у вас ёсць касцёл свой, і вы можаце ў ім маліцца ў такіх утульных умовах, цёпленька ў вас, і лаўкі, ну, всё у вас тут, да, так, як трэба, для службы Божай. А ось ёсць такая легенда, што ў адной мясцовасці, якая-то вёска, і там касцёла ў іх свайго не было. Яны моцна хацелі, каб быў, таму што вечна, як сіраты, ўсё дзе-то ездзіць. У вас, напэўна, такога няма, што там месцы чыі-то. А ведаеце, мы таксама ў дзяцінстве маім ездзілі то ў Навагрудак, то ў Ліду. Прыедзеш, дзе-то ў лаўку сядзеш, а хто-небудзь прыйдзе там: «Маё месца». Ну, у вас такога няма, напэўна. А так бывала часамі, і ты думаеш: от каб это свой касцёл быў. Так уже у нас там былі бы свае месцы у касцёлах. І вот тыя людзі, яны моцна хацелі мець касцёлік свой. Ну і ўжо збіраюцца, будзем будаваць. А это я расказваю пра даўнейшыя, старажытныя часы. І недалёка жыў багаты пан. Вельможны, багаты пан. І ён меў маёнтак. І ён прыйшоў да гэтых людзей і кажа: «Слухайце, я вам пабудую касцёл». Ну, вот гэты касцёл, як гэты пан называўся, Пшаздзецкі, хіба, чи як он тут, хто пахаваныя, там яны былі тут у сутарэннях, у падзямеллях гэтага касцёла. Вот так і там. Пан прыйшоў, кажа: «Я вам пабудую касцёл». Але ён дзе-то чуў,
Где-то ён вот эту навуку чуў у касцёле, што як ты что-то зробіш Богу, что-то яму падорыш, что-то для яго пабудуеш, чым-то ўпрыгожыш, то і Бог табе будзе ўдзячны, і ён табе адплоціць, Бог не бывае ў далгу. І ён дзе-то чуў гэта і кажа: я пабудую адзін, сам, не майстры, а я адзін, каб усю заслугу, усю ўдзячнасць ад Бога, каб мне атрымаць. Каб ужо, як я адыду ўжо з гэтага свету, памру, каб Бог толькі мяне абняў і за свайго і пасадзіў збоку. І ён пачаў будаваць. Это легенда, вядома, там, ці ўсё там праўда да канца, ці крыху дабавілі. І ён будаваў сам адзін. Капаў гліну, выпякаў цэглу, вазіў канямі камні з палёў, ну і будаваў. Паціхоньку сцены раслі цяжка, змарнеў, схудаў, маёнтак увесь распрадаў, банку залажыў, каб, трэба ж будаваць, грошы, дрэва ў лесе сёк, сам ўсё сам. Цяжка было, і дабудаваў. Паставіў касцёлік, крыж, вокны, дзверы, ўсё, абразы намаляваў, ўсё, алтар паставіў. І ўжо, што трэба рабіць, консакрацыю называецца, пасвячэнне. Каб гэты новы касцёл ужо увесці яго ў жыццё. Трэба ж запрасіць каго? Біскупа трэба запрасіць. Біскуп давольны, прыехаў. І назаўтра маецца быць вот это свята. Консакрацыя. І ён жа ж зрабіў каля дзвярэй дошку з мрамара, высек і напісаў: я такі-то пан, сам адзін, Богу на славу і сабе на заслугу пабудаваў гэты касцёл. І вот ноч, муры збіраюцца на небе, будзе бура, ветер, дождж і маланкі б'юць. І прама адна маланка у касцёл. Людзі збегліся, кажа легенда. Думалі, можа, касцёл зруйнаваны. Не, цэлы касцёл, толькі якраз маланка у эту дошку трапіла і разбіла яе на кавалачкі. Гэты пан кажа: так можа быць, это ж маланка, яна можа ў дрэва, можа ў столб які там, можа, куды угодна можа. Вот попала ў касцёл. Кажа: пабудзьце яшчэ. А што біскупу? Кормяць, пояць. Я вот у ксяндза Антоніва мог бы тут тыдзень жыць. Так мне добра ў яго. Так і той біскуп кажа: нічога, давайте адложым на дзянёк. А ён за вечар зрабіў новую дошку. Ён ужо быў налаўчыўшыся, высек зноў і напісаў: я такі-то пан, Богу на славу, сабе на заслугу, сам адзін пабудаваў гэты касцёл. І зноў яе прымацаваў. І вот ужо ж вечар, ноч, хмуры збіраюцца, дождж пачынаецца, бура і маланкі б'юць. І што думаеце? І адна маланка. Куды дзеці, думаеце? І адна маланка прама, малайцы, прама у дошку гэтую. Біскуп за чамаданы, кажа: запрагайце карету, не буду з вами звязвацца. Это які-то знак ад Бога. Кажа: вы ведаеце, што Бог у сваім касцёле не пацерпіць непраўды, не пацерпіць крыўды, не пацерпіць несправядлівасці. Бог не пацерпіць гэтага. Калі ў касцёле пачнецца лганства якое-то, калі ў касцёле будзе фалш, паверце, Бог разбярэцца з гэтым. Бо это яго дом, это не жарты тут з Богам жартаваць. І біскуп за чамаданы паехаў, кажа: разбірайцеся, што тут у вас за праблемы.
Гэты пан выйшаў да людзей, кажа: людзі, што не так, дзе неправда? Я ж на вашых вачах пабудаваў гэты касцёл. Гляньце на мяне, змарнеў, схудаў, грошай не маю, усё вылажыў для Бога, для вас. Ну і праўда? І ўжо ён заплакаў перад людзьмі, укленчыў перад імі. Кажа: скажыце, што не так? І выйшла тады адна старэйшая пані, старушка, кажа: паночак, не злуйся, я вінаватая. А чаму? Кажа: было так, што ты цягаў камні з поля. А я ішла якраз полем, ты дзе-то адлучыўся. А я іду, бачу, так цяжка каню твайму. Ну камні, цэлы воз. У мыле аж ты конь дрыжыць. Я пашкадавала, кажа, яго, якраз несла авёс у торбе. І я ўзяла жменю аўса, зачерпнула з торбы і дала каню. А коні ж любяць авёс. І, кажа, ён з'еў. Так схрумаў з апетитам гэты авёс. Вот, кажа, так было. Вот рассудзіце, ён адзін пабудаваў касцёл ці не? А я в адным касцёле расказваў гэту гісторыю, там шмат дзяцей было, а дзеці кажуць: а конь? Ён ж з канём пабудаваў, не адзін. Ну, а з людзей, правда? Конь, вядома, і конь стараўся, але з людзей. Выходзіць, што ты пан зрабіў 99 і 9 у перыядзе дзевятка. Вот. Але гэтая жанчына, яна ж дала жменю аўса. Значыць, яна таксама будавала касцёл. Яна дала жменю аўса. Накарміла коня, які цянуў камень на касцёл. Это вот адзін чалавек. Але яе ніхто не бачыў. Легенда гаворыць. Яна ў полі была, там не было нікога. Толькі Бог бачыў з неба яе, што яна этую жменю аўса цягнула, што яна яе падала, тую жменю аўса. І пан гэты, ён ужо той дошкі не аднаўляў, але ёсць такі касцёл, і там над дзвярамі высечана на лацінскай мове напісана «Non nobis domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam». Это значит: не нам, пане, не нам, але імені свайму дай славу. Вот так яно ў касцёле. Это не нам тут слава, что мы собой наполняем костёл, что мы тут спеваем, что мы тут Богу поклоняемся. Это не нам слава за это. Это мы уключаемся в культ Божий, адвечны. Наши продки Богу поклонялись, и вот гэтыя дети будут Богу поклоняться, и новые поколения, а мы тягнем свою жменьку аўса. Вучымся ад прарокаў, якія не лічылі сябе па галовах. Ім была такая спакуса сказаць, што «Ах, пане, паглядзі, нас так мала, што-то нас на зямлі, я, Ілля, прарок, адзін стаю перад табою, а вакол мора, бязвер'я, падзення нраваў, нічога няма вакол, што то будзе?» Вот так хочацца часамі закрычаць з імі разам, што-то рабіць. А Бог ад нас і не чакае, што іменна мы перавернем увесь свет, што іменна мы усе беды павырашаем, усе клопаты, усе праблемы, усе справы, і ўвесь свет мы зробім хрысціянскім і Богу угодным. Хаця б самога сябе, за сабой глядзі хаця бы, за сваім жыццём. Вот ёсць у Святым Пісанні такія словы, што «Я і мой дом, мы будзем служыць Пану». Это калі жыдоўскі народ выйшаў з егіпецкай неволі, яны ўжо даходзілі да
зямлі абяцанай, да, Ізраэля, Палестыны, і стоячы вот на гары, перад тым, як увайсці ўжо туды, Йозуэ, іх вот эты старэйшына, вучань Маісея, і ён сказаў: людзі, глядзіце, вот перад вамі зямля, якую Бог нам абяцаў, але вырашайце самыя, што вы там будзеце рабіць у этой зямлі. Ці вы будете служыць іх багам, фалшывым ідалам, пакланяцца ім разам з імі, ці вы будете служыць Богу, які вывеў вас з зямлі егіпецкай, з дому няволі. І тады вот ён сказаў гэтыя словы: а я і мой дом, мы будзем служыць Пану, Богу. Што значыць мой дом? Это тое, што ад мяне залежыць. Это вот до чаго мае рукі дацягваюцца, за што я адказваю. Вот мы будзем служыць Пану. А вакол, хоть на головах стойте, хоть камни з неба будут падать, вот что угодно вакол рабіце, а я и мой дом, мы будем служить Пану. Вот гэтаму нас сегодня вучаць пророки. И Илья, и Ян Хреститель, и Исаия, и все. Что ты сегодня, человек, ты раби тое, что ты можешь рабіць. Раби тое, что ў твоих силах. Ты можешь сегодня прийти у гэты другі день реколекции и послужить Богу, открыть сердце свое. Сколько вот хлопцаў, вчора іншыя, сегодня накшыя, вот не было б іх, як скучно тут было бы ксендзу молиться. Правда? Не было б кому вино, воду подать, эту патенку подставить, все тут зрабіць, у звоночки позвонить. Кто-то скажет: ну что это такое? Ну это дробязи, правда? Ну это дробязи. Что значит там вот звоночек и ты позвонить? Попробуй без этого. Як будзе скучно, як будзе непрыгожа, як будзе імша, калі ўжо так тэарэтычна сказать, имша, уж будет тая самая имша. Поверьте мне, без любого из вас это была бы тая самая имша. Бог тот, кто только по головах умеет лечить, и он скажет: а что это узаславили имша, там их 50 человек. Вот у Ватикане, там-то имша. Человек 30 кардиналов стояло, одних біскупів, може, сотня. Папа Леон XIV, о, служил. А что там некий приехал, біскуп неведомо кто там, с Пинска некий невзрачный. Вот это, разумеете? Кто-то, кто только по-земному, кто только вот так умеет лечить, кто только вот так умеет по пальцах, ага, там их 50, это лепш, это больше, чем 8 человек. А я, ведаеце, езжу там вот по всей нашей пінскай дыяцэзіі, быў, напрыклад, у Хойніках. Чулі Хойнікі? А ўжо далей за Хойнікамі зона отчуждения. Все, там уже Брагін, все, и Чернобыль, все. У Хойниках 12 людей пришло, 12 человек вот на имши. Кто им осмелится сказать, что у их горшая имша, чем тут у Заславьи, что вас 50 и более? Кто им осмелится это сказать? Яны усе Богом полічаныя. От кожнага з іх жменька ауса полічана Богом. И он до этой жменьки ауса Бог добавляе тое, что у яго планах. Ён добавляе свою моц до гэтага, свае рашэнні и свае планы и их выкананне Бог добавляе. А ад нас ён толькі хоча, каб мы зрабілі тое, что мы можам, что ў наших силах. Вот чаму вучаць пророки. Не тому, что ты повинен усё зрабіць, а як не, то ўсё, конец и катастрофа. Не, ты зрабі тое, что ты можешь зрабіць. Умеешь молиться, приди помолися. Не умеешь молиться, помолчи. Послухай,
головой кивни. Амен скажи. Кто не умеет амен сказать? Есть тут кто-то, кто, может, тут есть кто-то, кто не зная там коронки этой до 7 болестей Божьей Матери. Шмат таких, кто ее умеет. Правда, Бог его знает, не умеем мы такого. А амен-то все умеют сказать, правда? Амен слово. И детки любые были бы такие карапузы. И мама сказала, скажи амен. Амен. Все. Не умеет дитя говорить, по костелу ходить. Бога ногами прославляет. Все. Что может, то робить человек. Умеешь больше, можешь больше, робишь больше. Ксьондз Антоній ваш пробуш канонік, як ти конь тягне, ти воз з каменями, а ще арцибіскуп його з Мінська поганяє, що давай, молодець, старайся, роби, все. Але ж поглядите, а кожен із вас своє робить в костелі. Вот наука от пророков, что вот так мы Бога чекаем. Вот так мы Ему створаем место в нашем житті. Вот так мы виконуємо слови того же Яна Хрестителя, слови Ісаї. Рихтуйте дорогу Пану, раўняйте стежки Ему, все горы зрэжьте, все долины засыпьте, робите, что вы можете робить. Там не написано, что Ён прыйдзе тады, калі вы засыпяце долины и зраўняете горы. Так не написано. Але указано як на процесс, что вы робите это. А решту Ён сам зробіць. Это яго справа. Таму вот у сённяшні дзень я вас заохочиваю, что вы услед за пророками тягните руку со своей жменькой овса. Робите, что можете робить на своим месте. Як бацькі, як дзяды, як люди, як вернікі, як сябры, як родные кому-то. Просто на своем месте оглядайтесь. А что в моих силах? Что я могу назвать моим домом? Я и мой дом. Я и тое, до чего дотягиваются мои руки. Вот мы будем служить Пану. И не буду вздыхать, что там где-то разладились относины, что где-то черговые войны, что там что-то люди, куда это все котится. Это все добро поговорить при столе, где-то, але у костеле мы кажем, Паня, погляди на нас не шмат може, ну, але мы робим тое, что мы можем. А ты, Паня, зараби решту. Это твоя задума, каб свет был збавлены. Каб добро перамагло. Это твоя задума, твой план. Я в яго уключаюся усімі сіламі сваімі. Усёй моцай сваёй. Люблю цябе і уключаюся ў гэты план. Амен. Да Бога, які ёсць нашим айцом і збаўцам, с довером узнесем наши супольные просьбы и молитвы. Молимся за святый костел, каб у справе евангелизации ён наследовал терпеливость Бога, які чакае на вяртанне и выправление человека. Тебе просим. Молимся за святого Айца, каб Дух Святый узмацнял и освячал его во всех справах. Тебе просим. Молимся за миссионеров, каб яны не трапили у роспач, калі их будут сустракаць перашкоды обвяшчэння Божьего Слова и до конца выконали миссию, дорученную им Богом. Тебе просим. Молимся за всех вызнаўцаў Христа, каб яны умели бараніць свою веру у штодзённым жыцці. Тебе просим.
молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, ідучы за Христом, умелі даверыцца матчынай апецы Марыі. Молімся таксама за душы памерлых, за памерлага Пятра, Владзіміра, Ядвігу, Альбіну, Владзіміра, Рамуальда, Раісу, Сергея, Яна, Надзею і Ігара, просячы ў Пана Бога аб вечным супакоі для гэтых душ. Просім Цябе. Выслухай нас, Пане. Божа, які кіруеш лёсам касцёла і свету, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб у нашым жыцці мы ўмелі распазнаваць Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Езу маленький, прагна чакаю, з верой гляжу, нябёс синего, свет поднебесный, Бога гукает, сердцем своим я зваться зову. По Тебе сумуют люди, приди, Иисус, спеши нас, мы любить Тебя всех будем. Дева Мария, мы Твои дети, Ты наша Матерь, на кожный день, Ты нам, як ясно, соненько светишь, наших врагов знищаючи тень. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Пан, Бог усемагутны. Пане наш Божа, няхай Табе будуць прыемнымі дары Твайго народа. Мы іх прыносім на ўспамін Найсвяцейшай Марыі, якая сваёй дзявочай чысцінёю Табе падабалася і з пакораю зачала Твайго Сына, нашага Пана, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Упору сердце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе у ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы.
Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твоего воскресения и чекаем Твоего престолопада. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, мной, нягодным слугой Тваім, і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзеі на ўваскрашэнне, пра святой памяці памерлых Пятра, Владзіміра, Ядвігу, Альбіну, Владзіміра, Рамуальда, Раісу, Сергея, Івана, Надзею, Ігара і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе прачыстым абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага.
як навучыў нас Езус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки потиснуть соседям, всем усмехнемся, будем навек собрали. Бог помеж нами, Бог между всеми нами. Баранку Божий, який вяриш на себе грахи. Гэтае паяднанне цела і крыві Пана нашага Езуса Христа няхай дапаможа нам, прымаючым яго дасягнуць жыцця вечнага. Пане Езу Христе, няхай прыняць Який вяриш на себе грахи смилуйся над нами. Баранку Божий, який вяриш на себе грахи смилуй, одари нас супокоєм. Ось баранак Божий, ось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Судная заранка наша избавления, вологарка неба у короне взор, вот блеск славы вечной нас
Молимся. Пане наш Божа, няхай сакрамент, які ми прийняли, умацує нас у Твоей милосердной любові, каб ми з пашаною, ушановуючи маті Твоего Сина, были збавлены праз Яго телаўленне, які живе и валадарить на веки вечные. Паслухайте короткие объявы. Дякуем сегодня Богу за такой цудоўны день. По-перше, зима, сонейка, морозик. Дякуем Богу за слово, якое нас промовляє ксёндз біскуп Андрей, за його намаганні дапамагчы нам у чаканні. Сёння яшчэ нас чакае зараз пасля благословення будзе камунія для хора, потым будзе выставлена свяцейшага сакраменту і адарацыя до 12 гадзіны, таксама магчымасць прыступіць да споведзі ў гэтым часе. У час святой імшы 12 гадзіне адбудзецца ўдзяленне сакраменту намашчэння хворых, і пасля святой імшы, недзе гадзіне 13:30 будзе спатканне з старэйшымі парафіянамі. Запрашаем усіх, хто можа тут ёсць, астаньцеся альбо прыйдзіце на 12 гадзіну. Таксама, бо можна прыходзіць на две імшы на рэкалекцыях. Ведаеце, бо кожнае слово пачутае у часе рэкалекцыі, яно прыносіць свае плёны. Часам нават несвядома для нас, але Божае Слово, яно дзейснае і жывое. Незалежна ад нас, яно дзейнічае. Зараз ксёндз біскуп удзеліць апостольскае благословенне, потым камунія для хора і выставення. Пан з вами. И с духом Твоим. Няхай імя Пана будзе благословлено. Теперь и навеки. Допомога наша у імені Пана. Яки ставим небо и землю. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Богу. Ангел Панский заснова Пани Марии и зачала Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Бог с тобой, благословенная ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус.
Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Амен. Слуга Панская, яхай не станется по воле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, под собой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Амен. А Слово сталось телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, под собой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Амен. Вечное спочивание дай им, Пане, а светло вечное нехай им светит вечно. Вечное спочивание дай им, Пане, а светло вечное нехай им светит вечно. Вечное спочивание дай им, Пане, а светло вечное нехай им
Рихтуючись до свято Божого народження, переживаючи чекання, переживаючи Адвент, помолимся літанії до Матері Божої, яка сподорожничає нашому чеканню, нашій підрихтовці. Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca Jedyny Boże, Świętая Maryja, Świętая Bogorodica, Świętая Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie Miłosierności, Macie łaski Bożej, Macie nadziei, Macie Preczystая, Macie Беззаганная, Macie Непорушная, Macie Невинная, Macie Najmilejsza, Macie Najcudowniejsza, Macie Dobrej Rady, Macie Stworителя, Macie Zbawiciela, Panna Najmudrzejsza, Panna Chwały Godna, Panna Прославленная, Panna Могутная, Panna Ласкавая, Panna Верная, Люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, полегка мигрантов, сутешальница засмученных, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева усіх святых, королева без граху першородного зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого, королева семьев, королева супокою, королева Беларусі, баранку Божий, які береш на себе грахи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, баранку Божий, які береш на себе грахи свету,
Молися за нас, Святая Богородица. Молимся. Просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступніцтва Найсвятейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная, славленная. У цішыні перад свяцейшым сакраментам кожны з нас можа праставіць свае падзякі, просьбы, перапрашэнні Богу. Так мала ў нашым жыцці такіх хвілін, калі можам спыніцца, нават можна сказаць, спыніць сваё жыццё перад Езусам, прысутным у Найсвяцейшым сакраменце. Езус прамаўляе ў цішыні. Пастараемся уцішыць свае сэрцы, бо хто в сердце ще не утіши, зараз го услыши. Нехай гэтыя хвіліны адарацыі будуць для нас напоўнены перажываннем уласнага жыцця, рахункам сумлення, прадстаўленнем Богу сваіх просьбаў, падзякаў, перапрашэнняў. Нехай гэтыя хвіліны дадуць нашаму жыццю той асалоды жыцця у прысутнасці Бога. Адарацыя будзе, можна маліцца ружанец, можна публічна маліцца, будзе аж да 12 гадзіне.
Тратить на старое право, Боже новый завет, что народ не глубочит, святое Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, яки живешь и володаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. О Иисус, Ты Yeah.
О, ключ Давида, отчини, небеса храмы вышини, храмы чини до неба шлях, и зачини пятель без страх. Приди, приди, о наш Господь, судишь ты наш земный поход, ночную темру брани. Дай зло не сводить во все дни. Хвала, приходит славить Израиль. Народом владар приди, по Тебе сумуем мы. Все станем славлены Христом, Богу главы наш каменьон. Хвала, Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Дорогие братья и сестры, переживаем час реколекций, цудовный час. Дякуємо для князя біскупа Андрея за Боже Слово, яке обвіщає нам, промовляючи наших серців. Дякуємо Богу за те, що можемо удільничати у реколекціях. Ми удільничали шмату, яких реколекціях, і не ведаємо, скільки ще будемо удільничати, якщо Бог дозволить. Але треба вчитися Богу дякувати за все. За цей час, за споткання, за молитву, за присутність. Хай добрий Бог усім нам благословляє, а херу святої мши складає в інтенції усіх нас, а в добрим пльоні реколекцій, щоб кожен з нас, переживаючи слово, яке керується до нас, брав ті добрі пропанови, які потрібні нам у житті. Щоб ми годно могли слати одної святейшую ахвяру, перепустим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе,
помолимся. Усемогутный Боже, нехай у серцах наших зазяє святло Твоей славы и знищить греховную темру, как прыстя Твоего одинородного Сына выявила, что мы дети святла, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги мудрості Сираха. У тыя дні з'явіўся Ілля, пророк, як огонь, і слова ягонае палала, як паходня. Ён паклікаў на іх голад, і стараннасцю сваёй зменшыў іх колькасць. Словам Пана ён замкнуў неба, і тройчы спасылаў з яго огонь. Я прославіўся ты, Ілля, сваімі цудамі, і хто можа пахваліцца, што ён роўны табе? Ты, які быў забраны ў агністай віхуры, у калясніцы вогненных коней. Пра цябе напісана, што ты захаваны для адпаведных часоў, каб суняць гнеў, перш чым ён стане шаленствам, каб звярнуць сэрца бацькі да сына і аднавіць пакаленне Якуба. Шчаслівы тыя, хто бачыў цябе, і хто ў любові заснуў, бо і мы, напэўна, жыць будзем. Гэта Слова Божае. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Пастир Израиля, послухай, який сидиш на херубинах, з'явися, обуди свою могутность и приди нам на порятунок. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Вернися, Боже, могутя, погляди з небесов и побач, и наведай гэты виноградник. Захавай тое, што посадила твоя правіца, парастак, які ты умацаваў для сябе. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Няхай будзе рука твоя над мужем правіцы твоей, над сыном чалавечым, якога ты умацаваў для сябе, і не адступімся мы ад цябе. Оживи нас, и мы будем закликать имя Твое. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Подрыхтуйте дорогу Пану, равняйте стежки Ему, и кожное тело убачить Божие исполнение. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Пан з вами. Словы святого Евангелия паводле Матвея. Калі сыходзілі з гары, спыталі Езуса вучні ягоныя, кажучы: «Чаму кніжнікі кажуць, што спачатку павінен прыйсці Ілля?» Езус сказаў ім: «Ілля сапраўды прыйдзе і выправіць усё. Але кажу вам, што Ілля ўжо прыйшоў, і не пазналі яго, а зрабілі з ім, што хацелі. Так і Сын чалавечы будзе пакутаваць ад іх». Тады зразумелі вучні, што ён казаў ім пра Яна Хрысціцеля. Гэта слова Пана. Хвала Табе. Прысядьце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры ў Хрыстусе Пану, шаноўны ксёндз-канонік Антоні, дарагая сёстра законная. Я вам усім нагадаю, што мы ўжо другі дзень тут пражываем святыя рэколекцыі ў нашым касцёле. І, як у серыяле, трэба нагадаць, што было ў мінулай серыі, так? Учора мы з вамі разважалі пра тое, што вось гэты час адвента, ён зусім каротенькі, это такі кароткі пост. І ён нам нагадвае пра тое, што чалавек павінен вучыцца чакаць, спадзявацца, з надзеяй глядзець. Таму што мы ўспамінаем у адвенце тыя пакаленні, стагоддзі, тысячагоддзі, калі людзі чакалі збавіцеля. Жылі, можна сказаць, без відавочнай надзеі, без таго, што яны зналі збавіцеля, без таго, каб яны ведалі, які ён будзе, без таго, каб яны бачылі якое-то яго апісанне, які-то образ. Не. Это, як прарок Ісая казаў, бачу яго, але як бы у люстэрку. Чую яго, але быццам бы праз імглу. Які ён, той, каго спадзяваліся. Это быў цяжкі час для людзей. Бо мы цяпер пастаянна жывем у яго арбіце. І нават тыя людзі, якія гавораць пра сябе, што яны неверуючыя, што яны атэісты, ці яны прама безбожнікі, такія вот там, бывае, змагаюцца там з верай, смяюцца над верай, над Богам, на самой справе і яны жывуць у арбіце Хрыста. Яны ўвесь час маюць якія-то з ім адносіны, яны чулі пра яго, яны знаюць яго навуку, чулі пра яе, бо жывучы ў сённяшнім свеце наскрозь хрысціянскім, калі ўсё прапітана хрысціянствам, культура, цывілізацыя, немагчыма як-то не адносіцца да яго. Бо яго слова, яго Евангелие, яно ва ўсім. Толькі ўжо са знакам плюс ці са знакам мінус, ці ты прымаеш гэта, ці адкідваеш гэта, але ты ўвесь час вот вакол яго як-то круцішся. А тады тыя часы, стагоддзі і тысячагоддзі, людзі чым жылі, якой надзеяй сябе цешылі, на што спадзяваліся. Нам гэта цяжка зразумець. І вось мы учора гаварылі, што гэтае чаканне, рознае бывае. І мы павінны вучыцца тут у касцёле от гэтаму чаканню хрысціянскаму, што нам трэба вучыцца ад настаўнікаў, нам трэба мець якія-то прыклады, каго-то перад сабой ставіць сведку, каб ён нас навучыў, гэты сведка, настаўнік, што вось чакаць, спадзявацца, надзеяцца, трэба вось так.
як бы тыя, хто за сабой праз адвент нас павядуць. Ну і я учора абяцаў, што мы сёння тут будзем прызываць сюды гэтых сведкаў моцных. І сёння я хачу звярнуць вашу увагу на прарокаў. На прарокаў. Мы іх часта чуем у чытаннях, вельмі часта бываюць там чытанні. Вот увесь адвент мы часта з прарока Ісаіі. У іх 4 вялікіх прарокі, 12 меншых, а яшчэ іншыя рассеяны па старонках Бібліі. Шмат прарокаў было. А ў наш час цяпер, я думаю, мала якое слово настолькі абалганае, настолькі апошленае, настолькі свой сэнс страціла, як слово пророк. У наш час цяпер это слово опошлено полностью, но стратило свой высокий сенс, а стало означать шарлатанов. Шарлатанов, якія что-то там говорять, и трэба ужить это слово зноў, пророчаць там что-то. І гэта маецца на ўвазе, што это тыя людзі, якія прадказваюць будучыню. Вот это пророки. У цяперашнім нашым разуменні пророки это вот тыя, хто будучыню прадказваюць. І мы ўжо толькі гаворым тады: о, это сапраўдны пророк, это от Бога, потому что все исполнилося там, что-то там, что он говорил. И Баба Ванга пророчица, и Нострадамус пророк, и кого там можно, всяких экстрасенсов, все пророки, все. Все так верно казали, вот, и поглядите, обязательно все исполнилось, что они казали. Абсолютно ніякие не пророки. Ни на 1 грамм, ни на 1 йоту. Яны не пророки ніякие. Это абсолютно есть шарлатаны и слуги злого духа. Вот и все. Вот и все. Что бы яны ни казали, чим бы яны там ни займались, якими-то предсказаниями, чи вылечиваниями, чи там цуды, якие б ни робили, это все ничто. Ничто. Это только все у одну дудку. И дудка это не труба арханёла, это дудка злога. Яны ў яе дуюць. А хто такія пророки? Каго я хочу сёння паставіць нам за прыклад? Яны вучаць нас чакаць, вучаць з надзеяй глядзець у будучыню. Гэта пророки з Бібліі. Чым яны адрозніваліся? На той мове, старажытнай, габрэйскай мове, пророк слова – это дабар Яхве, вусны Бога. Яны маглі гаварыць часамі і пра будучыню, маглі і гаварылі часта, але яны часта гаварылі і пра сённяшні дзень. Попракали людей, что вы робите, оценивали учинки, смело и шли и до королев, и до натолпу людей на улице, до кого хочешь, до кого Бог послал, до того и шли. И про минулое говорили, рассказывали, якое это мело значение, тое, что отбылося, як это зразумець. Это пустота говорит, что пророки предсказывают только. Вот это пророчество про будущее. Неправда. Пророки говорили тое, что Бог хотел донести людям. Ці то про минулое, ці про сённяшні день, ці про завтрашний день, але найважнейшее Яго слово несли. Божий сенс укладали. Вот урачаіснасць. Гэта функція пророка.
У іх не было фан-клубаў, за імі не хадзілі прывержанцы. Амаль усе прарокі згінулі мучаніцкай смерцю. Каго затаўклі, каго пілой перапілавалі, каму голову адсеклі, каго ў цыстэрну да звяроў дзікіх. Яны ўсе вот так. Яны не радаваліся свайму лёсу. Апісана ў Святым Пісанні, як яны з трымценнем, са страхам казалі: «Божа, это ты мяне выбраў? На што мне такое? Такая радасць?» Памятаеце прарока Іону, як ён уцякаў ад Бога, як ён думаў, што праз мора пераплыве, уцячэ, каб толькі не ісці туды, куды яму Бог сказаў ісці, у Нініву, ідзі ў Няніву, вялікі горад, і там скажы людзям, што яшчэ 40 дзён, і я Нініву гэтую зруйную за іх грахі. А прарок Іона думае: да ну, ісці ў гэты вялікі горад, што яны зробяць са мною? Ён думаў, праз мора ўцяку, як-то там жыццё сваё, зберагу. Аказалася, што не, куды ты ад Бога ўцячэш? І там цэлая гісторыя, чытайце это ў Бібліі. Не, вярнуў яго Бог, там рыба яго праглынула, выплюнула на бераг, і ён пайшоў усё-такі ў тую Нініву, без ахоты і плачучы. І многія яны казалі: «А пане, які ж я прарок? Я сам пастух, я просты чалавек, чаму ты мяне выбраў?» Вот якія это прарокі. Яны не скалацілі маёнткі са свайго гэтага, так сказаць, прафесіі сваёй. Не скалацілі яны састаянні з гэтага, не насілі іх на руках, не паказвалі іх там па тэлебачанні. Людзі глыбока няшчасныя часамі былі, плакалі над сабою. І ў той жа час яны ў сабе унутры знаходзілі гэты агонь. А хто, калі не я? Каму дадзена, а нікому іншаму? Вось сённяшні той, пра каго мы чулі ў першым чытанні, прарок Ілля. Это знаменитая сцена, як ён стаяў перад Богам і казаў: «Паглядзі, пане, я адзін астаўся. Твой прарок на зямлі, я адзін. Там іх, этых слугаў Ваала, ідалапаклонніцкіх, шаманаў этых, іх там сотні былі, больш за 400 шаманаў этых. Яны там калацілі ў бубны, танцавалі, весь народ да іх. Таму што яны ж падабаліся вот гэтым усім. Яны даспадобы былі людзям. А ён адзін. І ўвесь час гаварыў там пра грахі людскія, пра злосць на гэтым свеце, што трэба мяняцца, што трэба Богу пакланяцца. Каму такі прарок спадабаецца? Не дэмагог, не пусты абяцальнік, а прарок, які ў вочы рэжа праўду матку. Каму такі спадабаецца? Ён кажа: «Пане, паглядзі, я адзін стаю тут, а іх сотні. Я адзін астаўся на зямлі, прарок твой. Што са мной будзе? Што далей будзе?» Вось часта нам, многім, якія чакаем трыумфа добра, якія чакаем, калі Бог пераможа, калі настане на свеце парадак, справядлівасць, праўда, нам хочацца разам з ім стаяць і вот так гаварыць: «Божа, паглядзі на нас, колькі нас мала. Это што, это так ты праяўляецца сіла твая і моц у нас? Якія ж з нас прарокі?» Такі стаіць перад намі Ілля тут у касцёле. Кажа: «Людзі, і што? Абняцца і плакаць толькі нам? Што нам рабіць?» Мы ў адванце вучымся іншаму мышленню Божаму. Вучымся іначай глядзець і іначай лічыць. І аказваецца, што у Божай логіцы, што у Божым спосабе мышлення двойчы два
Не абавязкова 4. У яго свой лік, у Бога свой спосаб лічыць, думаць. Напісана ў Святым Пісанні: іначай глядзіць Бог, чым глядзіць чалавек. Я вам раскажу такую легенду пра тое, як Бог глядзіць, а як мы лічым. Шмат дзе яе расказваў у многіх касцёлах, таму што вот за гэты год, это, першы год, што я служу там вот у Пінскай дыяцэзіі, вот дарагая сястра уже цяпер з Мінска, так яна ў Баранавічах там у нас працавала, то ведае, што там у нас шмат розных такіх маленькіх часамі парафій. Я стараўся за гэты год, таму што я новы чалавек, стараўся там ездзіць, знаёміцца. Я не быў там амаль нідзе. Вот. І я кругом эту гісторыю расказваў, і вы яе паслухайце. Яна вельмі павучительная. Яна пра тое, што такое мала, а што такое шмат. Можна зрабіць высновы. Як у адной мясцовасці не было касцёліка свайго. Вот вы шчаслівыя, у вас ёсць касцёл. Калі ён ёсць, это так не цэніцца асоба. Ёсць і ёсць. Добра, цёпла, утульна, всё, файна. А вот я у дзяцінстве, у нас не было касцёла, і мы ездзілі ўвесь час, то ў Новагрудак, то ў Ліду. І это як сіраты, па праўдзе кажучы. Як сіраты. Вечна прыйдзеш, где-то ў лаўку сядзеш, а хто-то прыйдзе збоку, это маё месца. У вас такога няма. Я думаю, не, вы тут все так, як... А там, по-рознаму часамі бывала. Найлепей мець свой. Як ты ў свой прыйшоў, все тут знаёмае, все тут такое вот табе даспадобы. Тое, што я расказваю, это легенда, это пра даўнейшыя часы, старажытныя часы. І людзі тыя хацелі пабудаваць касцёл. А збоку, там дзе-то быў маёнтак, жыў пан багаты у маёнтку. І ён калі-то чуў такую навуку касцёльную, што вот як ты Богу што-то зробіш, то і Бог табе абавязкова адплаціць. Ён не будзе ў даўгу. Бог доўжны не астаецца. І ён это чуў і прыйшоў да тых людзей і кажа: я вам пабудую касцёл. Але каб усю заслугу атрымаць ад Бога, усю удзячнасць, я сам адзін пабудую касцёл. Сам, сваімі рукамі. Каб Бог ужо такі удзячны быў, каб ужо абняў мяне толькі, як я ўжо да яго прыйду, і каля сябе пасадзіў. Ён взяўся. Сапраўды, это часы даўнейшыя. Прадстаўце, сам гліну капаў, цэглу выпякаў, камні ў полі збіраў, дзерава сёк у лесе, вазіў сваімі рукамі. Змарнеў, схудаў, грошы ўсе выдаў. Папробуй касцёл пабудуй. Ого! І вот так ішло, і пабудаваў. І окны, і дзверы, і вежу, і крыж, і всё настоящий касцёл. І алтар паставіў. Всё, абразы, всё. І ўжо маецца, што трэба ж яго пасвенціць, гэты касцёл. І ён склікаў гэтых людзей, кажа: вот я вам касцёл пабудаваў. Там з горада запрасіў біскупа. Біскуп прыедзе, будзе свенціць касцёл. І назаўтра ўжо маецца быць урачыстасць. А ён зрабіў каля дзвярэй, звонку, каля дзвярэй, каб усе бачылі, зрабіў дошку такую каменную, мраморную. І там высек, што я, такі-то пан, сам адзін, сваім коштам, сваёй сілай, Богу на славу і сабе на заслугу пабудаваў гэты касцёл. І вот вечар, заўтра свята гэтае, а ноччу хмуры на небе збіраюцца, дождж,
пачынаецца навальніца, бура, маланкі б'юць. І адна маланка прямо ў гэты касцёл. І людзі збегліся, думалі, шкода якая-то. Не, касцёл цэлы, толькі якраз маланка ў гэтую дошку трапіла так цельна. І гэтая дошка на кавалкі разбілася. А ён кажа: пан, ну это так бывае, это ж маланка. Яна можа ў дзерава, можа ў слуп. Куды хочаш, можа ў комін папасці. Ну вот попала так у касцёл. Нічога. На біскупа кажа: пабудьце яшчэ, не заўтра, паслязаўтра. А што біскупу? І кормяць, і пояць, і ну все, там пад рукі водзяць. Ён можа там, вот я у ксяндза Антоніва мог бы яшчэ тыдзень жыць, як ён мяне прымае. Ён такі чалавек дабрадушны такі, тут тыдзень можна жыць, і болей нават. І той біскуп таксама кажа: давай, пабуду яшчэ. А той за вечар зрабіў новую дошку. Ну, раз тую раскалаціла, ён новую зрабіў. І зноў высек: я такі-то пан, сам адзін, Богу на славу і сабе на заслугу пабудаваў гэты касцёл. Ну і вот, разумееце, вечар, ужо ноч, муры збіраюцца на небе, ветер пачынаецца, дождж, і бура, і маланкі б'юць. І думаеце, што? І адна маланка прямо ў касцёл і прямо ў гэтую дошку. Так легенда гаворыць. І зноў яе разбіла ўшчэнт на кавалкі. Біскуп за чамаданы, кажа: запрагайце карету, я паехаў. Не буду з вами звязвацца, разбярыцеся, бо, кажа, што-то у вас тут не так. Бог не пацерпіць у касцёле крыўды, не пацерпіць, каб у касцёле была якая-то фалш, якая-то неправда, несправядлівасць. Не пацерпіць, вы ж разумееце это. Это Божий дом. Калі тут завядзецца якая-то крыўда, Бог зруйнуе это месца з твару зямлі. Не будзе ў касцёле ніколі, каб які-то быў фалш. Не можа этого быць. І біскуп за чамаданы уехаў, кажа: разбірайцеся, потым я толькі ўжо прыеду. Ты, пан, выйшаў да людзей, кажа: людзі добрыя, што неправда, на вашых вачах всё рабіў. Паглядзіце, змарнеў, схудаў, грошай не маю ўжо, касцёл стаіць. Што не так? Людзі пераміналіся, тапталіся, ну і праўда, всё ж верна. І ўжо як ён заплакаў перад людзьмі, укленчыў перад імі, кажа: раскажыце мне. Выйшла адна пані старэйшая такая, вот, і кажа: паночак, не злуйся, это я вінаватая. А чаму? Яна кажа: вот было так, што ты цягаў камні з поля, а я якраз ішла полем, і ты дзе-то адлучыўся, а я бачу, каню твайму так цяжка. Ну, камні, цэлы воз камнёў, аж умыле ты конь. Я, кажа, пашкадавала коня твайго, а якраз несла авёс у торбе на плячы. Кажа, узяла жменю аўса з торбы і дала коню твайму, а коні ж любяць авёс. І ён з'еў эту жменю аўса з рукі, і я пашла далей. Вот так. Рассудзіце, ці адзін ён пабудаваў касцёл? Як думаеце? Па-справядліваму, як, ці адзін ён пабудаваў касцёл? Вот у некаторых касцёлах дзеці былі, так дзеці мне крычалі: а конь? А конь? Як это адзін? А конь жа цягаў? Ну, нават калі ўжо коня не будзем улічваць, правільна? Але з людзей. Выходзіць, ён зрабіў
99 і 999. Ён усё зрабіў. А эта жанчына, яна дала жменю аўса. Значыць, яны ўдваіх пабудавалі. Ён і жанчына, ўдваіх. Ён усё, а яна жменю аўса дала. І Бог это бачыў. Таму што Бог зрачы, у Бога вочы ёсць, ён бачыць. Нам выдаецца часамі, што ён што-то прыжмурыўся, ці не глядзеў, ці што-то не заўважае. Але Бог бачыць, Бог бачыць. І тады вот ён ёсць такі касцёл на свеце. Ён высек над дзвярамі ўжо. Напісаў на лацінскай мове, бо это старажытныя часы, напісаў «Non nobis domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam». Это значит, не нам, Пане, не нам, але имени своему дай славу. Вот костел, это значит, это не нам, это имени своему, только имени Божьему тут хвала, прославление у костеле. А мы, то, что можа, мы уносим свою гэтую вот жменьку аўса. І пророкі, яны вучыліся гэтаму, што ты не бядуй, што ты маленькі чалавек, што твой голас ціхі, што ты такі неўзрачны, ты не бядуй над гэтым. Я табе сказаў, это вот, я ўжо цяпер забыўся, каторы з іх з прарокаў, то можа сёстра, напэўна, памятае, але адзін з іх казаў, а куды ж я пайду, гэтыя людзі, у іх цвёрды карак. Кто там будзе мяне слухаць? Разумееце, что такое цвёрды карак? Вот это карак, вот это вот. И он цвёрды не тому, что у іх это остеохондроз, что не гнется шия, не тому, а тому, что яны противные стали люди. Яны не собираются шию гнуть ни перед кем. Яны Бога не признают над собой. Не пан ён им. Вот. И ты пророк кажа, вот не памятаю, который это из них. Он кажа, куды я пойду до их? Это народ с твердым карком. Кто там слухать мяне будзе? А пан Бог ему кажа, ты иди без страху перед ими. Бо гляди, каб я тебе страхом не наполнил. Не говори, что ты маленький, что твой голос тихий, что вас мало, что добра на свете амаль не осталося, а что-то будзе, якое это поколение дрэннае, які ты свет, гине, все валится, что-то мы будем робить. И мы вучимся, не говори так, але цягни свою жменьку аўса, рабі тое, что ты можешь зрабіць. Это вельмі важная навука для нас от пророкаў. У адвенце чакаеш перамогі Божай, выглядаеш з надзеяю, калі ён прыйдзе, Бог збаўца. Жадаеш всім сэрцам, каб ён прыйшоў со сваім вот этим счастьем вечным, с перамогаю добра. И оно не за раз приходит, не так вот, як прилив мора, там, ті хваля, цунамі, не так. Незаўважна часамі. Але ты рабі тое, што ты можаш зрабіць. Хто-то, хто можа больш, ён будзе больш рабіць. Гэта датычыць і вот этих фізічных, матэрыяльных вот этих касцёлаў, будынкаў, і гэтага датычыць. Правільна, ёсць там якія-то багацеі, спонсары вялікія, дабрачынцы, так яны шмат могуць. І сёння ёсць такія людзі, яны шмат і даюць. А хто-то прыйдзе, мяцёлачкай пясочак падграбе ў касцёле. Вот один там, можа, мільёны там пералічыў там куды-то, а другі прыйшоў, мяцёлачкай падмёў,
а анучкаю лавачкі працёр. А ў Божых вачах яны двоих важныя оба. И ни один не может сказать, это я побудовал, это мой костел. Это вот хай Бог мне теперь поклонится, что я ему ласку зробил. Не, это имени Твоему, Пане. Это Тебе мы тут служим, это для Тебе мы робим тое, что ў жыцці сваім можем зрабіць. А яно Божым вокам полічана ўсё это, записано ў яго кнігі, адложана ў яго вечнай памяці Божай. Таму, просто мы не маем права вот так сябе пералічваць па галовах, вот так вот матэматычна да сябе адносіцца. Это вялікая спакуса ў касцёле верыць статыстыцы і гаварыць, што больш, то не менш, больш это ж лепей, больш это ж мацней. О, что-то, коли шмат людей, там кто-то нам теперь сказал бы, там, что, сколько тут их собралось вот на этой мши, там, может, там с 30 там, человек, такая там мша тут, важная такая. Может, где-то в Ватикане, там и то и мша, там действительно, там сотни тысяч людей, одних кардиналов, может, с 30 стояло, там, біскупы, и все такие нарадные, папа Леон XIV, не ксёндз Антоний, он сам достойный каноник, а там целый папа, представляете? И кто-то, кто веры не зная, не разумея, он скажет, там важнейшая имша, бо их шмат, бо яны грамчэй спявалі, бо ў іх арганы вот як ігралі. А мы скажем, человек, ты не разумеешь ничего. Не разумеешь. Потому что усе мы, кім бы мы ни были, ці папа Леон XIV, ці я, ці ксёндз Антоний, ці любы з вас, мы толькі жменьку тянем. Мы толькі жменьку свою тягнем за усом этим. А Христус Пан, вот он на крыжы заўсёды у нас. Ён, этыя ўсе 99,99999, то ён усё зрабіў. І ён да кожнага нашага добрага ўчынка, добрага слова, добрай спрыяльнай думкі, калі мы благословляем, а не проклинаем, у нас каменем, а мы хлеб. Вот до любого добра, якое мы зробім у жыцці, Бог добаўляе сваё, ласку сваю. Як дзеці вашыя, калі яны збіралі на падаруначкі, можа, вы іх вучылі таксама, да? Збирай, детки, откладывай по копеечце. И он там откладывает. А что ты хочешь купить? Я хочу вот это. Ну, збирай. И оно потом тянет дитя, правильно? Тут шоколадки не купила, тут жвачку себе там не взяло. Он назбирала, вот. А уже тата каже, ну, я добавлю, кольки там не хватало. Там 100 рублев каштує, а дитя целых 8 набрала. Тата каже, я добавлю. Але ты молодец, ты збирал, ты не на дармаўшчыну пришел. Старался, вот маешь. Так вот, это мы дети этие. И пророки своим служением, таким вот часами отчаянным служением, калі яны сами у сябе не верили, калі яны сумняваліся у сэнсе своего служения, яны нам показывали: не отчаивайся. Ты роби, что можешь. Роби тое, что ў твоих силах. Як тут была такая сцена у Святым Пісанні, калі дайшоў уже гэты вот народ жыдоўскі, вышаўшы з Егіпта, з няволі, прайшоўшы 40 год по пустыні блукалі, вот яны ўжо стаяць перад зямлёй абяцанай, Ізраэлем. И там
Йозуэ, вучаць Маісея, іх правадыр. Ён кажа, паглядзіце, вот перад вамі гэтая краіна цудоўная, але там будзе шмат спакусаў. Там людзі служаць сваім багам, ідалам. І што вы думаеце? Каму вы будзеце служыць? Рашайце. Як бы паказвае, што кожны за сябе выбірае. Кажа, думайце, ці вы хочаце служыць Богу, створцы неба і зямлі, ці будзеце пакланяцца іх багам, амарэйскім, халдэйскім, там, розным. Але, кажа, это вельмі важныя словы, але, кажа, я і мой дом, мы будзем служыць Пану. А вы як хочаце? А я і мой дом, мы будем служить Пану. Что это значит «мой дом»? Это до чего мои руки дотягиваются. Что от мяне залежить? Может, это мои дети, да и то не заўсёды. Это мой час, это мои силы, это мое слово, это то, на что я маю уплыв. Вот я и мой дом, мы будем служить Пану. Не за компанию с кем-то, не тому, что усе, то и я, а тому, что я так выбрал. Я выбрал. Я у Бога веру. Вакол, хоть на головах стойте, хоть будут камни с неба падать. Я не маю уплыву на это. Я усіх праблем, усіх спраў гэтага свету не вырашу, ён вялікі. Але я і мой дом, тое, да чаго рукі мае дацягваюцца, мы будзем служыць Пану. Значыць, мы будзем выконваць запаведзі. Значыць, мы будзем слухаць Слова Божае. Значыць, мы будзем уцелаўляць у жыццё тое, што Бог даў у сваім слове. Вось які голас да нас даносіцца. Ад Іллі прарока, ад Ісаі, ад Яна Хрысціцеля. Ты зарабі тое, што ты можаш. Цягні сваю жменьку аўса. Маеш там у торбе што-то, от давай это. Рэшту Бог даробіць. І он, это яго касцёл, это яго вера, это яго добро на зямлі. Это яго будучы трыумф і перамога. Вот. А мы цяпер, ну што ж, і вышэй сябе не падскочыш, ну, але наколькі можна, настолькі скакаць трэба. Таму вось гэтая думка мне вельмі хацелася б, каб яна як-то запала ў нашыя душы, што і ў гэтай абшчыне, вот, і ў гэтай парафіі, і ў гэтым касцёле я магу что-то рабіць, что-то ў маіх сілах. Нават вы цяпер прыйшлі, і гэта ўжо ваш уклад. Што гэта імша была не так, што адзін тут ксёндз, да мы ей дваіх служылі бы з ксяндзом Антонім. Дваіх сталі бы, адзін другому тут падавалі бы, ўсё. Але от мужчыны, хлопцы, гляньце, прыйшлі, служаць пры алтары. Хто-то чытанне чытаў, хто-то спяваў псальм. Вы ўсе «Амен» гаворыце. І з духам тваім, там, да, всё, вот, руки зложили, пакланіліся. І гэта ўжо супольная справа. Это ўжо разам. Учора мне ўвесь вечар ксёндз Антоні паказваў фатаграфіі, як тут ремонты рабілі, хто там што насіў, хто там як што складаліся, свае грошыкі аферавалі, свой труд, свой час, там рознае. А я за гэтым усім толькі бачу жменька, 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 кожны жменьку эту цяне. Вот, Боженька, ёсць у мяне што даць. Трошкі часу майго, трошкі сілы маёй. Вот я гэта магу, я і гэта магу. Вот, это табе. Бо я люблю цябе. Я не магу іначай. Я хачу так, вот, каб было по-твояму. Божы голас, Божае слово сёння у гэтым адвенце нас просіць: рабі, што можаш. А рэшту я дабаўлю. Амен.
Зараз адбудзецца ўдзяленне сакраменту намашчэння хворых. Для тых, хто патрабуе гэтага сакраменту, хто адчувае нейкую хваробу, альбо старэйшыя людзі, каб мець тую палёгку, духоўную палёгку, таксама на целе і на душы. Браты і сёстры, з верою будзем маліцца, просячы Пана за нашых братоў і сясцёр, пакорна кажучы: выслухай нас, Пане. Пане, наведай іх у сваёй міласэрнасці і ласкава ўмацуй святым намашчэннем, Цябе просім. Вызвалі міласціва іх ад усялякага зла, Цябе просім. Аблегчы пакуты ўсіх хворых, Цябе просім. Будь ласкавы да тых, хто апякуецца і лечыць хворых, Цябе просім. Дай ласкавае жыццё і збаўленне тым, на каго ў Тваё імя мы ускладаем рукі, Цябе просім. Молімся. Благословен Ты, Боже, Ойче усемагутны, бо дзеля нас і нашага збаўлення Ты паслаў Сына Свайго ў свет. Усе кажам: благословлены Ты, Боже. Благословлены Ты, Боже. Благословлен Ты, Боже, Сыне адзінародны, бо стаўшыся чалавекам, захацеў лячыць нашыя хваробы. Благословлены Ты, Боже. Благословлен Ты, Боже, Святы Дух, Суцяшитель, што нашыя слабыя целы умацоўваеш няспынна сваёю моцаю. Благословлены Ты, Боже. Пане, няхай Твае слугі, якія ў веры намашчаюць алеям, атрымаюць суцяшэнне ў сваіх пакутах і хваробах. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Зараз, хто жадае, падойдзем тут да алтара, і мы сензом біскупам Андрэем удзелім вам намашчэнне хворых. Дай, добрый Боже, зарой солнца бачить, своёю лаской заховай от греху, далее стыдает моё сердце плачет. Дай Твоей силе мне знайти потеху. Ты свету ладил на людскую службу, так и корыстный, и так и з гэтым светом дружбу. Цябе хвалили найменьший наш Боже. Тебе молюся, Боже милостивый, дай мне убачить свет Твой найяснейший, Тебе самого и
Пусть хвала Богу, Троицы всемогутной и животворчей, вечной назавсёды и неподдельной и одиносудной, у Божьей моцы знак любови сгоды. Дай, добрый Боже, заруй солнца бачить Твоею лаской, заховай от греха, Тебе вздыхает мое сердце плачет. Дай Твоей силе мне знайти потерю. Эту потерю на людскую службу, так и корыстны, и так и пригожи, как бывает шаши, с белым светом дружбу. Тебе Благословен Ты, Пане Боже, свет, моли хлеб, благодемли и працы рук людских, даруй мне в Тебе, как он стал нас хлебом нашим дня. Благословен. Иисус маленький, Благословен наша зря гляжу, небес синего, свет поднебесный, Бога пугает, сердцем своим я Спасу зову. Сумуют люди, покрытись утеши нас. Мы любить Тебя все будем, обреди нас второй час. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Дозволь нам, Пане, за данным сердцем складать Тебе нашу ахвяру, у якой исполняется Евхаристичная таямница, и дай, как она здійснила у нас плен Твоего збавления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Ён при першым сваім прыйсці, з пакорою прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ
і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тыя падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця у хвале. Успоминаючи смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнні, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць свято аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися
Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и приистя збавцы нашего Иисуса Христа. От Твое благодатство и моц и хвала. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокой. Нам Божий спокой, сильно, нам разреши руки потиснем суседям, силу смеемся, будет на весь добрами. Бог помнит нами, Бог ближен всеми нами. Парад Божий, являешь нам свет, ради свету. Смилуйся над нами. Парад Божий, являешь нам свет, ради свету. Смилуйся нами. Парад Божий, являешь нам свет, ради свету. Одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоною. Аминь. Я не варты, ты увайшов до меня, скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Отче наш небесный, глянь на нас ласкаво, темрой свет покрытый, зло запановало, на заходе наши силы, не покинь нас, Боже милый, звался наш, мы Тебе чакаем. Просить любя знойный, грешный и попутный, стебры грехознойный, звался наш могутный, отвели свой гнев и кару от нас, Божьего владару. Сбался наш, мы Тебе чакаем. Хай слезы омыем мы свои провины, да Тебе вскрикаем, сбался наш один. Дай нам слезы очищения и спасительное избавление. Сбался наш, мы Тебе чакаем. Ай, свято засяет, звался на рождение.
Молимся. Просим Тебя, літостивый Божа, каб моцы гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаны ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Дякуем Богу за сённяшні дзень, за атрыманыя ласкі, за сакрамент споведзі, за біскупа Андрэя, таксама за паслугу ў канфесіянале, за Божае Слово, за рэкалекцыі. Трэба няспынна дзякаваць Богу за ўсё, за жыццё, за кожны дзень, за кожную радасць, за кожнае выпрабаванне. Бо хто дзякуюць, той 2 разы просіць. Хай жа Бог нам благословляе ў нашых рэкалекцыях. Зараз прачаць святой імшы, запрашаю старэйшых, і ўсіх запрашаю тут, каб сустрэцца з біскупам, паразмаўляць, шмат, папіць гарбаты. Прыміце Божа. Пан з вамі. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа.
Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Хто чує себе старейшим, так само запрошаю сюди. Хіба усі старейші.